Дорогие делегаты з'їзду Белорусского народного фронту, ад імя Рады Белорусской Народной Республики вітаю вас у самыя няпростыя за амаль 3 дзесяцігоддзі беларускай незалежнасці часы, калі дыктатар развязаў сапраўдны тэрор супраць беларускага народу. Свет жахнуўся ад катаванняў і здзекаў, учыненых ідэйнымі нашчадкамі НКВД на нашай шматпакутнай зямлі. Але сённяшні дзень ёсць і часам надзеі, калі народ, адчуўшы сябе народам, паўстаў за сваё права людзьмі звацца пад нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам. Ужо не адзінкі, а тысячы і тысячы людзей паказваюць прыклад гераічнага змагання за свабоду. Для вас, прадстаўнікоў Беларускага народнага фронту, які заўсёды адстойваў прынцыпы дэмакратіі, захоўвання правоў чалавека і, што асабліва важна, нацыянальнай ідэі і ідэалаў адраджэння, зараз вельмі адказныя дні. Трэба тлумачыць людзям, што ніякія хітрыкі, прыдуманыя Лукашэнкам і Пуцінам, кшталту канстытуцыйнай рэформы, не дадуць ім ніякай перспектывы ўздыхнуць свабодна. Толькі адстаўка Лукашэнкі і новыя свабодныя выбары могуць спыніць панаванне сілаў, якія імкнуцца знішчыць нашу бацькаўшчыну. Дык жадаю вам, дарагія сябры, поспехаў у вашых добрых справах, у якіх вы заўсёды можаце разлічваць на падтрымку Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Жыве Беларусь!